Мои дорогие парафіяне, умилования у Христе Пану, браты и сестры, люди доброй воли и слухачи недельной проповеди, у 24-ю звичайную неделю мы зноў чуем словы Езуса, які заахвочвае ісці за ім, бо дае свабоду выбара, Господь заўсёды так робіць. Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме свой крыж. І сабе так разважаючы поўнае Слова Божае вызначана на сённяшнюю нядзелю, падумаў, што варта нам схіліцца над адным з неад'емлемых рысаў хрысціянскага крыжа, якім з'яўляецца цярпенне за справядлівасць і цярпенне ў несправядлівым асуджэнні і зневажэнні. Это таксама крыж. Бо мы живем сярод людзей слабых, мы самі слабыя людзі. Мы пастаянна испытваем, перажываем такія моманты, калі нас нехта асудзіў, скрытыкаваў, дакарыў, прычыніў нам боль. Вось мы ўсе маем крыўды ўнутры, мы затым павінны ўсе працаваць, таму што у крыўдах нельга жыць, таму Господь нас пастаянна вучыць прабачэнню, не? Але хачу, каб мы сёння паглядзелі на образ Езуса з першага чытання з кнігі прарока Ісаі. Тое, што ўзгадаў на пачатку святой імшы, што мы не толькі павінны верыць у Хрыста, але наследаваць Хрыста. На тым аснованы словы Езуса: «Да хто хоча ісці за мною, няхай крыж свой бярэ, адрачэцца сябе і са мною, не са мною, з Езусам». Это значыць уподобняться до Езуса, брать приклад з Езуса. Езус терпел несправедлива постоянно, бо был невинный. Але ў сённяшняй Евангелии мы почули его словы, да, что сам Езус открыто, Марк евангелист написал, что казаў про гэта открыто, што Сын Чалавечы павінен шмат выцерпець, што будзе адкінуты, будзе забіты, зневажаны. Езус адкрыта пра гэта казаў. І паглядзіце, як Езус гэта зносіў. Давайте паглядзім на гэты образ з кнігі прарока Ісаі. «Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад». Езус прыняў волю Божую, ведаючы, што ён будзе цярпець невінна. Не адхіліўся назад, не пашоў назад. Хаця людзі крычалі пад крыжам: «Зыдзі з крыжа». Нават з крыжа, калі ўжо ён на крыжы быў, то казалі: «Зыдзі з крыжа». Але ён не адступіў назад, ведаючы, што ідзе на ганебную смерць. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е. Хто глядзеў «Страсці Хрыста» Мела Гібсона, то успомніце момент бичавання Езуса. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е. Я памятаю, як прыгожа акцёры ігралі образ жаўнераў, якія з такой ненавісцю, з такой злосцю, такой помстай нелюдскай, д'ябельскай проста білі нявіннага чалавека. Так кроў брызгала ў усе бакі, не? Езус проста стагнаў ад болі, не прамаўляючы ні слова, ні праклёну, ні вульгаршчыны. Нічога з вуснаў Езуса не выйшла. Езус падставіў плечы тым, хто б'е. Шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Езуса рвалі за воласы, за бараду рвалі Езуса. Езус не прамовіў, прымаў пацярпенне. Прымаў. Аблічча свайго я не адвярнуў ад знявагаў і аплявання.
Езус падчас крыжовага шляху на асуджэннях, там, на судах вадзілі там, туды-сюды Езуса. Крычалі там на яго, абвінавачвалі, да, там, блюзнілі, плявалі на Езуса. Не? Езус не адвярнуў свайго аблічча. Мужна зносіў гэтыя знявагі. Успамінаю фільм пра Отца Піо, калі хто з вас назіраў. Такі прыгожы момант, калі Отец Піо ўжо пры смертным часе выйшаў адпраўляць сваю імшу, ўжо знямоглы стары чалавек, у которага ўжо стыгматы пачалі прападаць. Вось. І да яго вялі дзяўчыну апантаную праз касцёл. И як толькі апантаная увидела Отца Піо, начал кричать, визжать на весь костел. Отец Піо злагодна кажа: подведите яе до мяне. Калі гэту дзяўчыну подвели, она там вырывалася и так далее, то дьявол пачаў пляваць яму Отцу Піо у твар. Пляваў. Отец Піо спокойно выцерся и в імя Ісуса паглядзеў на гэтае дзіця, на эту дзяўчыну з любоўю і загадаў бесам выйсці. Чаму яны плявалі ў твар Отцу Піо? Бо яны бачылі ў ім Езуса. Это святар Езуса, святы святар. Яны плявалі яму ў твар. Это не дзяўчынка плявала ў твар Отца Піо. Яна потым абняла яго, калі прыйшла ў сябе з транса і зразумела, што яна свабодная. Пляванне ў твар – это зневажэнне чалавека. Нам таксама плююць у твар. Нам плююць у твар, калі нас абвінавачваюць, калі плёткі на нас некія там гоняць. Нам плююць у твар, нам непрыемна. Пытанне, што мы з гэтым робім як хрысціяне? Чи мы маем у сабе такую сілу духа, любоў да чалавека і прабачэнне, каб выцерці гэтыя пляўкі і благаславіць гэтых людзей, памаліцца за гэтых людзей, таму што так вучыць нас Езус. Пан Бог мне дапамагае, таму я не саромеюся. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Езус ішоў з тварам настолькі спакойным, што здавалася, што гэта скульптура. Езус зрабіў свой твар, як цвёрды камень. Это не азначала, што ён не меў эмоцый. Ён зносіў цярпенне мужна. Бо сэрца Езуса перапоўненае даверам Отцу і любоўю да чалавека. Ён не звяртаў увагу на грахі чалавека. Тыя, хто плявалі на Езуса, тыя, хто абвінавачвалі і крычалі: на крыж яго, на крыж яго. Ён жа ведаў, што гэта псіхалогія толпы. Яны крычалі так, што ўсе крычалі. Яны не разумелі, хто ён. Яны, не дасведчыўшы Божай любові, это людзі. Людзі. Слабыя, грэшныя людзі. Нам трэба вучыцца глядзець на людзей вачыма Езуса і ўмець цярпець знявагі. Божа бронь гэта, браты і сёстры, не азначае, што мы павінны быць такімі цюкавамі, да? Што нас будуць цюкаць са ўсіх старон, і мы будзем галоўку схіліўшы і трымаць. Не. Мы маем права да сваіх дастоінства, мы павінны ведаць сваю тэрыторыю, свае права. Это ўсё, мы ўсё на это маем права. Але ёсць сітуацыі жыццёвыя, калі нам трэба захаваць паставу Езуса, калі нам трэба перамагчы зло добром, сілаю Духа Божага, сілаю Духа Ісуса. Блізка той, хто мяне апраўдвае. Хто ж захоча спрачацца са мною? Хто мой абвінаваўца? Хто будзе твой абвінаваўца? Хто будзе твой абвінаваўца, калі ты будзеш цярпець невінна? Хто? Хто можа тебе скаржыць? І пророк кажа:
Няхай падыдзе да мяне той, хто хоча цябе вінаваць. Няхай падыдзе. Я не сромлюся, няхай падыдзе. Вось Пан Бог дапамагае мне. І хто той, хто асудзіць мяне? Хто мог асудзіць Езуса ў чым? Усе асуджалі. Але так, напраўда, у чым маглі Езуса асудзіць? У чым? У Езусе не было нічога ад злога. Это сын Бога, конечно. Але Езус кажа, хто хоча ісці за мной, можа быць, як я. Я магу даць табе, маё дзіця, этую моц, што ты будзеш перамагаць зло сілай майго духа, сілай майго сэрца, сілай маёй любові, сіла, якую мае толькі Гасподзь у сабе. Варта нам над гэтым задумацца. Таму што раней ці пазней мы пападзем пад раздачу плётак, асуджэння, рознага роду зневажання, пляўкоў, а можа нават і рукапрыкладства. Насілля некага. Чаму людзі не могуць дайсці да міру ў сучасным свеце? Таму што не маюць у сабе Божага духа. Таму што яны, як Пётр, дакараць могуць, скажу, не, ну як это? Про якое там прабачэнне? Пане, не, чаму ты маеш цярпець? Не видно, чаму ты маеш цярпець? А Езус кажа Петру, адыдзі ад мяне, сатана, бо ты не пра Божае думаеш, ты пра чалавечае думаеш. Мы, хрысціяне, браты і сёстры, мы дзеці Бога, мы павінны не па-людскі разважаць у гэтых справах адносін, а кіравацца Божым духам. І потым убачыце, як Гасподь дзейнічае праз вас, як зло перамагаецца сілай вашай пакоры, паслухмянасці і цярпення в імя Ісуса. Ты будзеш моцны моцаю Божою. Ты перад Господом. Мы сёння які рэфрэн спявалі? Мы сёння які рэфрэн спявалі? Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Ты хадзі перед Господом. Ты хадзі перед Господом. Ты перед Богом хадзі. Не перед людзьмі. І хто цябе аскаржыць у чым? А нават які будуць аскаржаць у чым-небудзь, бо заўсёды знойдуць. Але Пан будзе дапамагаць табе, бо Ён ведае праўду пра цябе. Езу, дай нам свайго духа і навучы нас быць сапраўднымі дзецьмі тваімі, каб мы перамагалі зло добром, усялякую ненавісць, пагодай духа і цярпелівасцю, якую ты меў і можаш даць тым, хто ў цябе верыць. Амин.